Гавінда. Разам з іншымі манахамі Гавінда адпачываў у парку, які куртызанка Камала падарыла вучням Гатамы. І ў парку ён пачуў размову пра нейкага старога перавозчыка, які жыў ля ракі на адлегласці дня шляху, і якога многія лічылі мудрацом. Калі Гавінда зноў адправіўся ў шлях, ён выбраў дарогу да пераправы, жадаючы ўбачыць гэтага перавозчыка, бо хоць усё жыццё ён жыў па правілах, і маладыя манахі шанавалі яго за ўзрост і памяркованае жыццё, але ў душы яго не сціхаў неспакой і не спыняліся ягоныя пошукі. Ён прыйшоў да ракі, папрасіў старога пераправіць яго, і калі на другім беразе яны вылезлі з чоўна, сказаў яму: «Шмат дабра ты робіш нам, манахам і паломнікаў. Многіх з нас ты перавозіў. Ці не належыш і ты, перавозчык, да тых, хто шукае праўдзівы шлях?» І сказаў Сіддхартха, і ўсміхаліся ягоныя старэчыя вочы: «Ты дагэтуль у пошуках, нягледзячы на тое, што здаўна носіш адзенне манаха Гатамы?» «Хоць я ўжо і стары, — адказаў Гавінда, — але пошукі ісціны не спыніў. Ніколі не перастану я шукаць. Такое маё прызначэнне. Ды і ты, як мне здаецца, пазнаў пошукі. Ці не скажаш мне што-небудзь, о шаноўны?» Адказаў Сіддхартха: «Што ж я магу табе сказаць, паважаны? Можа тое, што ты залішне многа шукаеш? Што ад пошукаў ты не пераходзіш да знаходак?» «Гэта як?» — спытаў Гавінда. «Калі хто-небудзь шукае, — сказаў Сіддхартха, — нярэдка здаецца, што ягонае вока пачынае бачыць толькі тую рэч, якую ён шукае. Ён нічога не знаходзіць, ён нічога не заўважае, таму што думае толькі пра тое, што шукае, таму што ў яго ёсць мэта, таму што яго гэтая мэта паглынула. Шукаць — значыць мець мэту, знаходзіць — значыць быць свабодным, быць адкрытым, не мець мэты. Ты дастойны, магчыма, сапраўдны шукальнік, таму што, імкнучыся да сваёй мэты, не заўважаеш многага, што ў цябе наўпрост перад вачыма». «Я ўсё роўна яшчэ не зусім разумею, — паскардзіўся Гавінда. — Што ты маеш на ўвазе?» Сказаў Сіддхартха: «Аднойчы, дастойны, шмат гадоў таму ты ўжо быў на гэтай рацэ і знайшоў ля ракі чалавека, які спаў. І ты сеў побач з ім, каб ахоўваць яго сон. Але вось пазнаць таго, хто спаў, Гавінда, ты не здолеў». Здзіўлены, нібы загіпнатызаваны, глядзеў манах у вочы перавозчыку. «Ты Сіддхартха?» — спытаў ён спалоханым голасам. «І на гэты раз я цябе не пазнаў. Сардэчна вітаю цябе, Сіддхартха, цешуся шчыра, што яшчэ раз бачу цябе. Ты вельмі змяніўся, сябар. Значыць, ты цяпер стаў перавозчыкам?» Сіддхартха светла засмяяўся. «Перавозчыкам, так. Многія, Гавінда, вельмі мяняюцца і змяняюць шмат адзежаў. І я адзін з іх, сябар. Сардэчна запрашаю, Гавінда. Заставайся пераначаваць у маёй хаціне». Гавінда застаўся на ноч і спаў на ложку, дзе калісьці спаў Васудава. Шмат пытанняў задаваў ён сябру свайго юнацтва. Шмат прыйшлося расказваць Сіддхартхе пра сваё жыццё. Калі на наступную раніцу прыйшоў час адпраўляцца ў шлях, Гавінда не без ваганняў сказаў: «Перш чым я працягну свой шлях, Сіддхартха, дазволь мне задаць табе яшчэ адно пытанне. У цябе ёсць вучэнне, у цябе ёсць нейкая вера ці веды, якіх ты прытрымліваешся, якія дапамагаюць табе жыць і ісці правільным шляхам?» Сказаў Сіддхартха: «Ты ведаеш, сябар мой, што яшчэ ў маладосці, калі мы жылі ў лесе з пустэльнікамі, я перастаў давяраць вучэнням і настаўнікам і павярнуўся да іх спінай. Я не змяніўся з таго часу. Але ў мяне за гэты час было шмат настаўнікаў. Адна прыгожая куртызанка доўгі час была маёй настаўніцай, і багаты гандляр быў маім настаўнікам,
і гульцы ў косці. І аднойчы адзін вандроўны вучань Будды быў маім настаўнікам. Ён сядзеў побач са мной, калі я заснуў у лесе, здзяйсняючы паломніцтва. І ў яго я таксама вучыўся, і яму я таксама ўдзячны, вельмі ўдзячны. Але больш за ўсё я вучыўся тут, вось у гэтай ракі. І ў майго папярэдняга перавозчыка Васудавы. Ён быў вельмі просты чалавек, Васудава. Ён не быў мысляром. Але ён ведаў неабходнае, гэтак жа добра, як і Гатама. Ён быў дасканалы, ён быў святы. Гавінда сказаў: «Усё яшчэ, о Сіддхартха, любіш ты, як мне здаецца, насмешкі. Я веру табе і ведаю, што ніякага вучэння ты не прытрымліваешся. Але ці няма ў цябе самога, калі не вучэння, дык хаця б нейкіх думак, нейкіх знойдзеных табой правілаў, якія твае ўласныя і якія дапамагаюць табе жыць? Калі б ты мог сказаць мне пра іх што-небудзь, ты сагрэў бы маё сэрца». Сказаў Сіддхартха: «У мяне бывалі думкі і правілы таксама, часам. Нярэдка на працягу гадзіны ці дня я адчуваў у сабе веды так, як адчуваюць жыццё ў сэрцы. Шмат было думак, але мне нелёгка было перадаць іх табе. Глядзіш, о, Гавінда, вось адна з тых думак, вось што я знайшоў. Мудрасць нельга перадаць. Мудрасць, якую мудраць спрабуе камусьці паведаміць, заўсёды гучыць як дурасць». «Ты жартуеш?» – спытаў Гавінда. «Я не жартую, я выказваю табе тое, што знайшоў. Веды можна перадаць, мудрасць нельга. Яе можна знайсці, можна яе нажыць, можна ёю жыць, можна тварыць з ёй цуды, але выказаць яе і навучыць ёй нельга. Вось тое, аб чым я часта здагадваўся яшчэ юнаком, у чым мяне ўпэўнівалі потым настаўнікі. Я знайшоў адну думку, Гавінда, якая табе зноў здасца жартам ці глупствам. Але гэта моя найлепшая думка. Вось яна. Для любой ісціны супрацьлеглая ёй таксама праўдзіва. Ісціну можна выказаць у думках і перадаць у словах, толькі калі яна аднабаковая. Аднабаковае ўсё, што можна выказаць у думках і перадаць у словах. Усё аднабаковае, усё палавінчатае, усё пазбаўлена цэласнасці, акругласці, адзінства. Калі ўзвышаны Гатама прамаўляў вучэнне пра свет, яму даводзілася падзяляць свет на сансару і нірвану, на ўяўнае і сапраўднае, на пакуту і выратаванне. Інакш нельга, другога шляху няма для таго, хто жадае вучыць. Але сам свет, які існуе вакол нас і ўнутры нас, ніколі не бывае аднабаковым. Ніколі аніякі чалавек і аніякая дзея не паглыбляецца цалкам у сансару або цалкам у нірвану. Ніколі чалавек не бывае бездакорна святым альбо непраглядна грэшным. Так, нам здаецца, з-за таго, што мы верым уяўнаму, нам здаецца, што час з'яўляецца нечым сапраўдным. Але час не сапраўдны, Гавінда, я шмат разоў пераконваўся ў гэтым. І калі час не сапраўдны, то бездань, якая нібы ляжыць паміж светам і вечнасцю, паміж пакутай і шчасцем, паміж добром і злом, таксама толькі ўяўная. «Як гэта?» – спалохана спытаў Гавінда. «Слухай добра, мой сябар, слухай уважліва. Грэшнік, як я і ты, гэта грэшнік, але калісьці ён зноў стане брахмай. Ён калісьці дасягне нірваны, стане Буддай. Дык глядзіш, гэта некалі толькі ўяўнае, толькі падабенства праўды. Грэшнік не на шляху да ператварэння ў Будду. Ён не знаходзіцца ў стадіі нейкага развіцця, хоць наша думка і не можа ўявіць сабе справу інакш. Не, у кожным грэшніку ўжо цяпер, ужо сёння жыве будучы Будда. Яго будучыня ўжо ўся тут, і ты павінен у ім, у сабе, у кожным шанаваць магчымага, схаванага Будду.
Мой сябар Гавінда, не варта думаць, што свет недасканалы ці павольна ідзе па шляху да дасканаласці. Не, ён дасканалы ў кожнае імгненне. Усе грахі ўжо нясуць у сябе адкупленне, усе маленькія дзеці ўжо ўнутры старыя, усе нованароджаныя ўжо смерць, а ўсе паміраючыя вечнае жыццё. Ніводны чалавек не здольны разгледзець у іншым, як далёка той прайшоў наперад па сваім шляху, унутры рабаўніка і гульца Будда, унутры брахмана рабаўнік. У глыбокім сузіранні ёсць магчымасць устраніць час, убачыць усё мінулае, цяперашняе і будучае адначасова, усё добрае, усё дасканалае, усё брахман. Таму тое, што ёсць, я бачу добрым, я бачу смерць як жыццё, грэх як святасць, розум як глупства. Усё павінна быць такім, усё мае патрэбу толькі ў маёй згодзе, у маёй гатоўнасці, у маім любячым разуменні, каб зрабіцца для мяне добрым, каб толькі дапамагаць мне, каб ніколі не рабіць мне шкоды. На сваім целе, на сваёй душы я адчуў, як мне быў неабходны грэх, як патрэбны былі пачуццёвая асалода і марнасць, і прага да грошай, як патрэбны мне былі роспач і ганьба, каб пераадолець супраціў душы і навучыцца любіць свет, каб не параўноўваць яго больш з нейкім непажаданым, мною намалёваным светам, нейкім выдуманым мною тыпам дасканаласці, а бачыць свет такім, які ён ёсць, і любіць яго, і з радасцю яму належыць. Вось такія-сякія думкі, мой сябар Гавінда, да якіх я прыйшоў. Сіддхартха нахіліўся, падняў каменьчык, узважыў яго ў руцэ. «Вось камень», – сказаў ён, падкідваючы яго на далоні. «А праз нейкі пэўны час ён, магчыма, стане зямлёй, а з зямлі раслінай, або зверам, або чалавекам. І вось раней я казаў, гэты камень проста камень, ён не мае каштоўнасці, ён належыць да свету Маі, але ж не выключана тое, што ў кругавароце ператварэнняў ён можа стаць і чалавекам, і духам. Таму і яму таксама надаю каштоўнасць. Так, напэўна, думаў я раней. Але сёння я думаю, гэты камень ёсць камень, і ў той жа самы час звер, і ў той жа самы час Бог, і ў той жа самы час Будда. Я паважаю і люблю яго не таму, што калісьці ён можа стаць тым ці іншым, але таму, што ён ужо ёсць усё, з даўніх часоў, заўсёды, і менавіта тое, што ён камень, што зараз, сёння ён з'явіўся перада мною каменем, менавіта за гэта я люблю яго і бачу каштоўнасць і сэнс у кожным яго прожылку і ў кожнай ягонай ямінцы, у ягонай жаўцізне і чарнаце, у цвёрдасці, у гуку, які ён выдае, калі я пастукаю па ім, у сухасці ці вільготнасці ягонай паверхні. Ёсць камяні, якія навобмацак, як масла ці мыла, а іншыя як лісце, іншыя як пясок, і кожны непаўторны, і кожны прамаўляе па-свойму ом, і кожны ёсць брахман, але ў той жа час і ў той жа меры ёсць камень, масляністы ці мылкі, і менавіта гэта падабаецца мне, здаецца мне дзіўным і вартым пакланення. Але досыць пра гэта. У словах утойваецца таемны сэнс. Кожны раз, калі яго выказваюць словамі, ён становіцца крыху іншым, крыху перакручаным, крыху дурнаватым. Так, і гэта таксама вельмі добра, і вельмі мне падабаецца. Гэта таксама мне вельмі зразумела. Словы, у якіх адзін чалавек знаходзіць перліны мудрасці, для другога чалавека гучаць як глупства. Моўчкі слухаў Гавінда. «Навошта ты мне казаў пра камень?» Пасля паўзы няўпэўнена спытаў ён. Гэта было без намеру. Ці, магчыма, я хацеў сказаць, што гэты вось камень і гэтую раку і ўсе гэтыя рэчы, якія мы бачым і ў якіх можам вучыцца, я люблю. Я магу любіць камень, Гавінда, і дрэва, і кавалак кары. Яны матэрыяльныя, іх можна любіць.
а словы я любіць не магу. Таму вучэнне не для мяне. У іх няма ні цвёрдасці, ні фарбаў, ні межаў, ні паху, ні смаку. У іх няма нічога, акрамя слоў. Можа, менавіта гэта перашкаджае табе знайсці спакой. Можа, менавіта багацце слоў? Бой паратунак і дабрадзейнасць, сансара і нірвана – гэта проста словы, Гавінда. Няма такой рэчы нірвана. Ёсць толькі слова нірвана. Сказаў Гавінда. Нірвана – гэта не толькі слова, сябар. Гэта думка. Сіддхартха працягваў. Думка? Можа, і думка. Я мушу табе прызнацца, сябар мой. Я не вельмі адрозніваю думкі і словы. Шчыра кажучы, я і думкі стаўлю не вельмі высока. Я рэчы стаўлю вышэй. Вось, напрыклад, тут, на гэтай пераправе, адзін чалавек быў маім папярэднікам і настаўнікам. Святы чалавек, які доўгія гады проста верыў у раку і ні ў што больш. Ён заўважыў, што голас ракі размаўляе з ім. Ён вучыўся ў ракі, і яна выхоўвала і вучыла яго. Рака здавалася яму Богам, і ён доўгія гады не здагадваўся, што кожны ветрык, кожнае облака, кожная птушка, кожны жук сапраўды такі ж цудоўны, гэтак жа шмат ведае, гэтак жа можа вучыць, як і рака, якую ён так шанаваў. Але калі гэты святы адыходзіў у лес, ён ужо ведаў усё, ведаў больш, чым ты і я, без настаўніка, без кніг, толькі дзякуючы таму, што ён верыў у раку. Гавінда сказаў: «Але тое, што ты завеш рэчамі, ці з'яўляецца гэта чымсьці сапраўдным, чымсьці істотным? Можа быць, усё гэта толькі падман Маі, толькі ўяўнае? Твой камень, твоя дрэва, твоя рака, ці сапраўдныя яны?» «І гэта, — сказаў Сіддхартха, — не вельмі мяне трывожыць. Няхай рэчы будуць толькі ўяўнымі, ці няхай не будуць, бо і я тады таксама буду ўяўным, значыць, яны заўсёды застануцца роўнымі мне. Гэта менавіта тое, што прымушае мяне любіць і шанаваць іх. Яны роўныя мне. Таму я і магу іх любіць. А вось і вучэнне, над якім ты будзеш смяяцца, любоў. Любоў, о, Гавінда, здаецца мне найважнейшым за ўсё на свеце. Бачыць свет наскрозь, тлумачыць яго, ставіцца з пагардаю да яго. Можа, гэта і варта вялікага мысляра. А для мяне ж адзіны сэнс у тым, каб умець любіць гэты свет, не пагарджаць ім, не ненавідзець яго і сябе, але ўмець глядзець на свет і на сябе і на ўсе істоты з любоўю, з захапленнем і павагай. «Гэта я разумею, — сказаў Гавінда, — але менавіта гэта ён, узвышаны, вызначаў як падман. Ён завяшаў прыязнасць, спачуванне, цярпімасць, але не любоў. Ён забараняў нам сковваць нашае сэрца любоўю да зямнога». «Я ведаю гэта, — сказаў Сіддхартха, і на вуснах яго гуляла ўсмешка. «Я ведаю гэта, Гавінда. І паглядзі, вось мы ўжо ў нетрах меркаванняў спрачаемся пра словы. Бо я не магу адмаўляць. Мае словы пра любоў супярэчаць, відавочна, супярэчаць словам Гатамы. Вось чаму я так не давяраю словам, бо я ведаю, супярэчнасць гэтая ўяўная. Я ведаю, што мы з Гатамай адзіныя. Ды і як мог ён не спазнаць любоў? Ён той, хто да канца спазнаў тленнасць і нікчэмнасць чалавечага і, нягледзячы на гэта, так любіў людзей, што скарыстаў усё сваё доўгае цяжкае жыццё толькі на тое, каб дапамагаць ім, вучыць іх. І ў яго, у твайго вялікага настаўніка, рэчы важней, чым яго словы, яго справы і жыццё важней, чым яго прамовы, рухі яго рукі важней, чым яго меркаванні. Ні ў прамовах, ні ў думках я бачу ягоную веліч, толькі ў справах, у жыцці». Доўга маўчалі два старыя чалавекі. Потым, схіліўшыся ў развітальным прывітанні, Гавінда сказаў:
«Я дзякую табе, Сиддхартха, дзякую за тое, што ты расказаў мне сёе-тое з тваіх думак. Думкі гэтыя збольшага незвычайныя, не ўсе яны зрабіліся мне адразу ж зразумелымі. Але як бы там ні было, я дзякую табе, і я зычу табе спакойных дзён». А пра сябе ў потайкі ён падумаў: надзвычайны чалавек гэты Сиддхартха, дзіўныя думкі ён выказвае, дурным здаецца яго вучэнне. Інакш гучыць чыстае вучэнне ўзвышанага, яно яснае, простое, зразумелае, нічога дзіўнага, цудоўнага ці смешнага ў ім няма. Але зусім інакш, чым думкі Сиддхартхі, дзейнічаюць на мяне ягоныя рукі і ногі, яго вочы, яго лоб, яго дыханне, яго усмешка і прывітанне і хада. Ніколі з таго часу, як наш узвышаны Гатама ўвайшоў у нірвану, ніколі больш не сустракаў я такога чалавека, які выклікаў быў ува мне адчуванне: гэта святы. А вось ён, гэты Сиддхартха, менавіта такі. Няхай вучэнне яго дзіўнае, няхай словы гучаць па-дзівацкаму, але яго позірк і яго рука, яго скура і яго валасы, усё ў ім выпраменьвае нейкую чысціню, выпраменьвае спакой, выпраменьвае яснасць і мяккасць і святасць, якіх ні ў аднаго чалавека з часу апошняй смерці нашага ўзвышанага настаўніка я не бачыў. І ў той час, калі Гавінда думаў так, у той час, як шла барацьба ў яго сэрцы, пакланіўся ён яшчэ раз Сиддхартхе, ахоплены любоўю. Нізка схіліўся ён перад Сиддхартхаю. «Сиддхартха», — сказаў ён, — «мы сталі старымі. Наўрад ці адзін з нас яшчэ ўбачыць другога ў гэтым абліччы. Я бачу, мой дарагі сябар, ты знайшоў спакой. Я прызнаюся, я не знайшоў яго. Скажы мне, высокашаноўны, яшчэ некалькі слоў, дазволь мне панесці што-небудзь, што я мог бы ахапіць, што я змог бы зразумець. Дай жа мне што-небудзь у дарогу. Яна часта цяжкая, моя дарога, і часта цёмная, Сиддхартха». Сиддхартха маўчаў і глядзеў на яго ўсё з той жа спакойнай усмешкай на вуснах. Неадрыўна глядзеў Гавінда ў яго твар, глядзеў са страхам, з чаканнем. Пакута і адвечнае шуканне былі ў яго поглядзе, і адвечнае незнаходжанне. Сиддхартха бачыў, разумеў і усміхаўся. «Нахіліся да мяне», – прашаптаў ён. «Нахіліся да мяне, так, яшчэ бліжэй, зусім блізка. Дакраніся вуснамі да майго ілба, Гавінда». І калі Гавінда, здзіўлены, але ахоплены любоўю і прачуваннем, паслухаўся, нахіліўся да яго і дакрануўся да яго ілба вуснамі, з ім здарылася нешта надзвычайнае. Яго думкі яшчэ блукалі сярод дзіўных слоў Сиддхартхі, ён усё яшчэ спрабаваў, дарэмна і нездаволена, скінуць ланцугі часу і ўявіць сабе нірвану і сансару як адно цэлае. У ім яшчэ змагалася некаторая нават пагарда да слоў сябра з велізарнаю любоўю і павагаю. І ў гэты момант вось што здарылася з ім. Ён не бачыў больш твару свайго сябра Сиддхартхі. Замест яго ён бачыў іншыя твары. Многа, доўгі шэраг, цэлую раку, сотняў, тысячаў твараў, якія набліжаліся і знікалі. Але здавалася, увесь час усе разам былі тут, яны бесперапынна мяняліся і аднаўляліся, і ў той жа час усе былі падобныя на Сиддхартху. Ён бачыў рыбіну морду з раззяўленым у страшным прыпадку ў душа ротам, паміраючага карпа з вытрашчанымі вачыма. Ён бачыў твар нованароджанага дзіцяці, чырвоны, увесь у зморшчынах перад крыкам. Бачыў твар забойцы, бачыў, як той утыкае нешта ў чалавечае цела, і ў тую ж самую секунду бачыў гэтага злачынца ў ланцугах, на каленях, і яго галаву цяжкім ударам мяча адсякаў кат. Ён бачыў голыя целы мужчын і жанчын, сплеценыя, сціснутыя ў шалёных любоўных оргіях. Ён бачыў распрастаныя трупы, нерухомыя, халодныя, пустыя. Ён бачыў птушыныя головы і звярыныя пысы.
дзікоў, быкоў, кракадзілаў, ён бачыў багоў, бачыў Крышну, бачыў агні, ён бачыў гэтыя твары, гэтыя абліччы ў тысячах спалучэнняў. Яны дапамагалі адзін аднаму, любілі, ненавідзелі, знішчалі і зноў нараджалі адзін аднаго, і ў кожным быў рух да смерці, моцнае пакутлівае ўсведамленне тленнасці існавання. Але нішто не памірала, а толькі перажывала ператварэнні, зноў і зноў нараджалася, набывала ўсё новыя твары, і паміж імі не было прамежку, і ўсе гэтыя твары і постаці былі ў спакоі, цяклі, стваралі сябе, расплываліся і пераходзілі адзін у аднаго. І над усім гэтым плыло нешта тонкае, бесцялеснае, яно ўвесь час прысутнічала, яно было быццам шкло ці тонкі лёд, быццам празрыстая скура ці чаша, або купал, або маска, сатканая з вады. І гэтая маска ўсміхалася, і гэтая маска была тварам Сіддхартхі. Твар гэты ўсміхаўся. Да гэта твара ён, Гавінда, у гэты самы момант дакранаўся вуснамі. І тады ўбачыў Гавінда, што гэтая усмешка маскі, гэтая усмешка адзінства над патокам абліччаў, гэтая усмешка адначасовасці над тысячай нараджэнняў і смерцяў, гэтая усмешка Сіддхартхі была дакладна такая ж, была ў дакладнасці тая ж ціхая, непранікальная, можа лагодная, магчыма насмешлівая, мудрая, прамяністая, з тысячамі зморшчынак, усмешка Гатамы, Будды, усмешка, якую ён сотні разоў, поўны глыбокай пашаны сузіраў. Гавінда ведаў, так усміхаюцца дасканалыя. Ужо не адчуваючы часу, не ведаючы, секунду ці стагоддзя доўжылася гэтае бачанне, не ведаючы, ці Сіддхартха гэта, ці Гатама, ці гэта ён сам, быццам паражоны стралою багоў, адчуваючы ў душы салодкую рану, зачараваны і спустошаны, стаяў Гавінда, нахіліўшыся над светлым тварам Сіддхартхі, якога толькі што дакранаўся вуснамі, які толькі што быў сцэнай усіх вобразаў і усіх ператварэнняў, сцэнай быцця. Бездань з тысячамі твараў самкнулася, і нішто не перамянілася ў твары Сіддхартхі. Ён усміхаўся. Спакойна, светла і мякка, можа вельмі лагодна, можа вельмі насмешліва, але гэтак жа, як і раней. Нізка пакланіўся Гавінда. Ён не адчуваў, што слёзы беглі па яго старым твары, агнём гарэла ў яго сэрцы пачуццё глыбокай любові і самай пакорлівай павагі. Нізка, да самай зямлі пакланіўся ён чалавеку, які нерухома сядзеў, чыя ўсмешка нагадала яму ўсё, што ён калісьці любіў, усё, што мела ў яго жыцці каштоўнасць і было для яго святым.